Адкуль пайшло свята. Сёння здымачная каманда радыё Марыя завітала ў Менскі архікафедральны касцёл імяна свяцейшай панны Марыі, каб даведацца, адкуль жа пайшло свята тры каралі. Пра ўрачыстасць аб'яўлення пана нам распавядзе дыякан Александр Шыманскі. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами праграма «Адкуль пайшло свята». І мы месцімся ў катедры горада Мінска. З вами Анастасія Аўдзевіч і ксёндз-дыякан Александр Шыманскі. Хвала Христу. Пахвалёны Езус Христос. Сёння мы дамовіліся з айцом, што ён нам распавядзе, адкуль жа пайшло свята аб'яўлення пана, або, попросту кажучы, тры каралі. Вось. Увогуле, у свята ўрачыстасці трох каралёў, ці іншымі словамі аб'яўлення пана, яна мае вялікі гістарычны карані. І на пачатку існавання хрысціянства гэта ўрачыстасць яна аб'ядноўвала пэўныя моманты з гісторыі жыцця Езуса Хрыста, а менавіта яго нараджэнне, хрост, цуд у Кані Галілейскай і цуд размнажэння хлябоў. І ўжо пасля гэтае свята атрымала пэўнае гістарычнае развіццё. У 361 годзе яно распаўсюджваецца ўжо ў паўночнай Галіі, гэта сучасная Францыя, праз 20 гадоў Гішпанія і Італія, а з 400 года Рым. Ці правільна я разумею, што аб'яўленне пана гэта не адна гістарычная падзея, а некалькі? Да, безумоўна. Гэта ўжо з цягам часу ў гісторыі касцёла, у яго літургіі пачынаюць узгадваць менавіта трох мудрацоў, трох каралёў, трох валхвоў. Вось падчас адной са сваіх гамілій святы Аўгустын, гэта біскуп Гіпона, айцец касцёла, узгадвае мудрацоў. Прынамсі, узгадвае іх не 3 і не 4. Таксама падчас адной са сваіх гамілій святы Ізідор Сівільскі узгадвае гэтых гістарычных асобаў. Дзякуй за адказ. І у мяне паўстае новае пытанне. То бок, а колькі ж было тады гэтых каралёў, так? І увогуле, ці каралі гэта былі, ці мудрацы, што гэта за касты людзей, бо кажуць, што гэта і астраномы былі, адкуль яны прыйшлі. Распавядзіце, калі ласка. Дзякуй за пытанне. Ну, увогуле, калі мы паглядзім беларускі пераклад Евангелія, то там напісана тры мудрацы. Калі мы ўбачым пераклад на расійскую мову, то там узгадваюцца, скажу на расійскай мове, валхвы. Хутчэй за ўсё гэта былі прадстаўнікі старажытна-ўсходняга язычніцкага культу. Таму менавіта часам іх і называюць старажытнымі язычніцкімі святарамі. Ага, але вось мы ведаем, што яны крочылі з усходу. І шлях іх быў доўгі, ішлі яны нібыта там 5 месяцаў, так, ці 6, ці штось такое, паўгады амаль што. Што ж іх так вось пазвала ў гэты шлях? Што натхніла туды крочыць? Ну, шчыра кажучы, да, то есть гэта пытанне, на якое будуць адказвалі і мінулае пакаленне гісторыкаў, тэолагаў, і, напэўна, наступнае пакаленне таксама будуць шукаць адказы на гэтае пытанне. З майго пункту гледжання, да, паколькі вось гэта з'ява, гэта гістарычны момент, нараджэнне Езуса Хрыста, нараджэнне гэтага нашага збаўцы, гэта было галоўным гістарычным здарэннем, галоўнай гістарычнай падзеі у чалавецтва. Таму хутчэй за ўсё я так лічу, што было нейкае аб'яўленне анёла вось гэтым тром мудрацам, было накіравана ім зорка, і яны, дзякуючы таму, што арыентаваліся на гэтую зорку, яны шлі ў Віфлеем, каб пакланіцца нашаму збаўцу Езусу Хрысту. Адкуль жа мы даведаліся, што яны прыходзілі? Ну, хто нам пра гэта распавёў? Ну, перадусім, да, мы можам адкрыць нашу галоўную кнігу, да, хрысціянскага веравучэння. Гэта перадусім Евангелія. І вось мы ў Евангеліі паводле Мацвея можам прачытаць у другім раздзеле, як святы апостол распавядае пра гэтую падзею. Прачытайце, калі ласка. Калі Езус нарадзіўся ў Бэтлееме, юдэйскім у дні караля Ірада, прыбылі ў Єрусалім мудрацы з усходу, кажучы: «Дзе народжаны кароль юдэйскі? Мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, кароль Ірад занепакоіўся, і ўвесь Єрусалім з ім. Ён сабраў усіх першых святароў і кніжнікаў народу і пытаўся ў іх: «Дзе мае нарадзіцца Хрыстус?» Яны сказалі яму: «У Бэтлееме юдэйскім, бо так напісана прарокам».
І ты, Бэтлеем, земля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юды, бо з цябе выйдзе правадыр, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля. Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі, паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: «Ідзіце і дакладна разведайце пра дзіця, калі знойдзеце, паведаміце мне, каб я пайшоў пакланіцца яму». Яны ж, паслухаўшы караля, пайшлі, а зорка, якую бачылі на ўсходзе, ішлі перад імі, пакуль, прыйшоўшы, не спыніліся на месцы, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны вельмі ўзрадаваліся, калі ўвайшлі ў дом, убачылі дзіця з Марыі, маці яго. Упаўшы, пакланіліся яму і, учыніўшы скарбніцы свае, ахвяравалі яму дары – золата, кадзіла і міра. Атрымаўшы ў сне наказ не вяртацца на Ірада, адышлі ў сваю краіну іншай дарогай. Дзякуй. Але ў мяне паўстае аж два наступных пытання. Па-першае, вы казалі вось пра прароцтвы. Ці ведалі гэтыя мудрацы, нейкія гэтыя прароцтвы, што іх натхніла ўвогуле крочыць? Гэта першае, а другое я задам потым. Лічу, што гэта перадусім было пэўнае аб'яўленне анёла. Гэта маё меркаванне, бо мы ізноў жа ў канцы вось гэтага ўрыўка з Евангелія бачым, што, атрымаўшы ў сне наказ, хутчэй за ўсё анёла, яны не вярталіся да Ірада, але ішлі ўжо ў краіну да сваёй радзімы. Бо гэта былі прадстаўнікі язычніцкіх народаў, да? Таму менавіта нейкага прадказання, куды яны павінны ісці, хутчэй за ўсё не было. То бок кнігі прарока Ісаі яны не чыталі? Хутчэй за ўсё думаю, што не. У іх быў нейкі такі свой досвед, і яны крочылі ў дарогу. Перадусім, з майго пункту гледжання, гэта аб'яўленне анёла. Але ў іх быў арыентыр, і гэта была зорка. І мы дакладна ведаем, што гэта была такая астранамічная падзея. У сузор'і рыб так з'ядналіся Сатурн і Меркурый, калі я не блытаю нічога. Так, дакладна. І гэта была такая вялікая цікавостка ў астранамічным свеце, і яна дакладна дапамагала ім знайсці той шлях, менавіта вось тую дарогу, каб адшукаць гэтага навароджанага караля. То бок, сапраўды, гэта же такая, як гэта правильна казаць, сапраўдная падзея, так? Гэта не нейкая казка з тое, што яны там зорку пабачылі і пакрочылі. Мы маем фізічнае, такое грунтоўнае сцверджанне астранамічнай гэтай падзеі. І, дарэчы, я пацікавілася, яна паўтараецца адзін раз, калі я не блытаю, у 794 гады. То праз амаль што тысячагоддзя мы зноў ж такі маглі пабачыць, калі планеты так выстраіцца. І то бок гэтая зорка, якую потым мы называем Бэтлеемскай, яна пазвала іх у дарогу. Яны крочылі. Маю такое пытанне. Яны прыходзяць да маленькага Езуса. Што ж яны яму падаравалі? Яны яму падаравалі менавіта золата, міру і ладан. А ці былі гэта падарункі ці не? З майго пункту гледжання, гэта перадусім была пэўная ахвяра, бо яны разумелі, што перад імі знаходзіцца не звычайнае дзіцё, а перадусім сын Божы, Бог, які ўчалавіўся. Таму яны, як прадстаўнікі старажытнага язычніцкага культу, прыносілі пэўныя рэчы менавіта ў ахвяру, а не ў падарунак. А калі можна назваць падарунак, гэта таксама не будзе нейкай памылкай. І вось яны прыносяць яму гэту падарунак праз дэфіс ахвяру. Мы дакладна ведаем, што гэта было такое, так, вось, якія рэчы яны падарылі. Але маю такое пытанне. Гісторыкі касцёла кажуць, што Дзева Марыя захоўвала вось гэтыя падарункі, і далей святая Алена вывезла іх у Канстанцінополь, калі не памыляюся, далей яны пакрочылі там па гарадах і мясцінах і ўвогуле апынуліся на Афоне. Ці можа гэта быць праўдай ці не? Ну, праўда, гэта ці не, гэта, магчыма, могуць сказаць нам толькі манахі з Афону. Але я мяркую, што золата то, напэўна, захоўвалася. Але гэта пэўныя былі рэчы, якія захоўваліся ў хаце Марыі. Я не думаю, што яна, не мяркую, што яна іх аддала Іерусалімскай святыні. Але, прынамсі, калі нават і аддала, то гэтыя рэчы, хутчэй за ўсё, былі згублены. Бо мы добра ведаем, што Іерусалімская святыня была зруйнавана. А, дарэчы, там знаходзіўся каўчэг з 10 Божымі запаведзямі. Дзе яны зараз знаходзяцца, ніхто не ведае. Таму, з майго пункту гледжання, як гісторыка, дарэчы, да таго моманту, як я паступіў у духоўную семінарыю і атрымаў гістарычную адукацыю,
Я разважаю, што хутчэй за ўсё гэта рэчы былі згублены. Дзякую за такі Але падрабязны. гэта толькі маё меркаванне, не болей за ўсё. Добра, мы будзем гэта мець на ўвазе. У мне паўстае такое пытанне, а чаму менавіта 3 асобы было мудрацоў? Вось вы казалі, што хтосьці ўзгадаў, што іх было там 12, 4, так, вось у нас тут папярэдняй бяседзе. Увогуле, чаму мы вылучаем менавіта 3? Чаму спачатку мы ведаем, што гэта былі нейкія мудрацы, там, астраномы, двухкосці, нейкія язычнікі. Потым яны сталі каралямі з цягам часу. Распавядзіце вось крыху пра гэты такі момант цікавы, гістарычны. Ну і зноў жа, калі мы прачытаем у Евангеліі паводле Мацвея, то тут толькі гаворыцца пра мудрацоў. Не гаворыцца пра 3 мудрацоў. Як вы ўжо згадывалі, я ўзгадываў, што святы Аўгустын, біскуп з Гіпону, згадвае 12 мудрацоў. Святы Ізідор Сівільскі таксама іх узгадвае не 3 і не 4. Іх узгадвае менавіта як 3 асобы. Святы Беда, не знаю, на рускай мове дастапачценны, давайте на беларускай мове будзе як Беда дастойны. Ён узгадвае менавіта 3 мудрацоў і дае ім імёны. Каспар, Мельхіор і Бальтазар, ці Бальтазар, не ведаю, як правільна націск То бок гэта мы ад яго даведаліся гэты імёны. Мацвей іх не называе па безумоўна, ні Мацвей, ні ў Евангеліі мы гэтага не прачытаем. Чаму менавіта каралі? Бо мы казалі мудрацы, мы казалі валхвы, да? Магі, хтосьці кажа. Ну, ведаеце, у сярэднявеччы была такая выбітная кніга, яна так і называлася, прынамсі, «Залатая легенда», якая распавядала пра жыццё пэўных хрысціянскіх і каталіцкіх святых. І менавіта вось у гэтай кнізе запісана такое словазлучэнне, як вось гэтыя каралі. І гэта з цягам часам увайшло ў традыцыю гісторыі касцёла. І то бок аб'яўленне пана абрасло такой народнай пабожнасцю, і мы атрымалі ажно ўрачыстасць 3 каралёў. Так? Таксама, да, як я казаў ужо на пачатку, гэта свята, урачыстасць аб'яўлення пана, яно распавядала пра пэўны гістарычны момант. Але з цягам часу вось айцы касцёла падчас сваіх гамілій распавядалі таксама пра момант вось пакланення вось гэтых 3 мудрацоў. І з цягам часу гэта падчас сярэднявечча увайшло ў літургію і традыцыю касцёла. Ксёндз дзякан, маю яшчэ адно каверзнае пытанне. Гэтыя асобы, гэтыя постаці, гэта ж былі рэальныя людзі? Да, безумоўна, гэта былі рэальныя людзі. Прынамсі пра гэта кажа Евангелие, да, то есть і мы бачым, што ім надавалі таксама ўвагу айцы касцёла, пэўныя гістарычныя асобы у касцёле. Добра. То бок такія легенды распавядаюць нам пра тое, што гэтыя 3 мудрацы, караля, там, да, яны жылі дзесьці нават побач і памерлі ў адзін дзень, і былі пахаваны ў адным месцы, а потым святая Алена у сваіх такіх пошуках вось гэтых хрысціянскіх каштоўнасцей, яна знайшла іх рэшткі і перанесла іх у Канстанцінополь, так? Далей яны крочылі у сучасны Мілан. А затым і Кёльн, да? Так. То есть, дарэчы, вельмі важна, каб мы зразумелі, што вось гэтыя 3 мудрацы ў касцёле, яны для нас не з'яўляюцца святымі, да? То есть яны для нас з'яўляюцца пэўнымі гістарычнымі асобамі. І для іх быў збудаваны пэўны, ну, не рэліквіяры, гэта для рэшткаў святых, ну, пэўны саркафаг, скажем так. Ён быў змешчаны ў Кёльне, да? І, дарэчы, дзеля таго, каб гэты саркафаг доўга быў захаваны, быў пабудаваны Кёльнскі сабор, але ён будаваўся не адно стагоддзя і пабудаваны быў у канцы 19 стагоддзя, дарэчы. То бок пабудавалі касцёл, вось гэты вялікі, прыгожы у Кёльне, каб захоўваць там рапу з рэшткамі. З рэшткамі 3 мудрацоў менавіта. То бок атрымаўся, што гэта яшчэ адзін такі досвед, што гісторыя Хрыста, яна рэальная, яна заснаваная на фізічных, матэрыяльных фактах. Да, безумоўна. Давайте яшчэ кранемся вось тэмы гэтых ахвяр, падарункаў. Гэта золата, кадзіла, так, і міра. Чаму менавіта яны? Так. Ну, вельмі такое каверзнае і складанае пытанне. Але ізноў жа вернемся да гэтых асобаў, да? Гэта былі язычніцкія святары. І тое, што яны прынеслі менавіта Богу. І вось гэтыя рэчы, я так мяркую, як гісторык і тэолаг, што яны іх таксама выкарыстоўвалі дзеля справавання язычніцкага культу.
Яны гэта прыносілі сваім багам, і гэта яны вырашылі прынесці сапраўднаму хрысціянскаму богу. То яны гэтыя падарункі рыхтавалі не для вось месіі. Я лічу, што тут не пытанне было, што яны вось гэта рыхтавалі там за месяц, за нядзелю, да? То есть было пэўнае маё меркаванне, да? Было пэўнае ім аб'яўленне, было разуменне, што яны ідуць пакланіцца сапраўднаму Богу, да, Езусу Хрысту, і яны ўзялі тое, што яны бы ўзялі, каб трэба было пакланіцца іншаму Богу, прынамсі свайму язычніцкаму. Дзякуй за адказ, цікавостка сапраўды. Маю яшчэ одно пытанне. У гэты дзень ва ўрачыстасць аб'яўлення пана касцёла свячае золата і крэйду. Так. Ну, напэўна, золата сваё трэба прыносіць. Безумоўна, абавязкова. Можна яго і пакінуць, але можна і забраць. А вось крэйду касцёл так дае. Чаму крэйду? Вы ведаеце, гэта гісторыя пайшла з Германіі 15-16 стагоддзя, калі сталі асвячаць менавіта крэйду. Да? І мы пішам ось гэтыя літары. На хвілінку, ад пачатку часоў крэйду не асвячалі, нічога не пісалі. 15-16 стагоддзя, то есть 5 стагоддзяў прайшло прынамсі. Да? То есть асвячаецца крэйды, пішуцца вось гэтыя літары К плюс М плюс Б плюс год. Які сэнс, да? Тое, што ў кнігі Ісход мы вельмі добра ведаем, што габрэйскі народ крывёю баранка памазваў дзверы сваіх памяшканняў, дзе яны жылі, і тым самым казаў, што мы з'яўляемся выбраным Божым народам. Калі мы гэты мелам не крывёю баранка піша на сваіх дзвярах вось гэтыя літары, то мы тым самым сведчым, што мы з'яўляемся хрысціянамі і сапраўдным хрысціянскім Божым народам. Што ж азначаюць гэтыя 3 літары? Ну, зазвычай, прынамсі, калі я помню... Як іх расчытаць? Прынамсі, я памятаю добры момант, што калі я заўжды і ў сябе ў доме, ў памяшканні, і да бабці прыязджаў, то яна казала, што гэта літары імён вось гэтых 3 мудрацоў: Каспар, Мельхіёр і Бальтазар. Ці Бальтазар. Але калі я паступіў у семінарыю, то вось я быў трошкі здзіўлены, бо вось гэтыя літары гавораць нам пра такі выбітны выраз на лацінскай мове: Христус мансіёны бенедикт. Няхай Христус благаславіць вось гэтае памяшканне. А які ж варыянт сапраўдны, які правільны? Ну, традыцыя касцёла, яна менавіта кажа пра вось гэты лацінскі выраз, але вось гэта народная традыцыя, яна таксама мае месца на сваё існаванне. То бок такая мілая народная пабожнасць. Да, не болей не меней. Ці ёсць памылка вось у тым, як чалавек чытае гэтыя літары? Я б не назваў гэта памылка, то есть тут пытанне зноў жа мы чытаем як хрысціянская традыцыя, да, касцёльная традыцыя, ці такая народная традыцыя. Ну, заўжды, калі я прыходжу вось па калядзе, святары наведваюць людзей, благаславляюць памяшканні, да, то я вось кажу менавіта пра вось гэты хрысціянскі выраз: Христус мансіёны бенедикт. Колькі ж трэба гэтай крэйды прынесці з касцёла? Якая вага ёй павінна быць? Які срок годнасці? Абавязкова як мага больш, да, каб засталося і наперад. Да. Маленькі кавалачак крэйды, прынамсі, вось гэтую крэйду раздаюць у касцёле. Гэту крэйду святар асвячае, потым мы пішам вось гэтыя літары, пішам год. Гэта крэйда мы можам вось ізноў жа гэта паўтарыць і наступным годзе, не абавязкова прыносіць новы кавалак крэйды. Мы можам прынесці, калі ёсць такое жаданне, і стары кавалак крэйды, ізноў яго святар асвяціць, бо гэта сакраменталія. То, калі ласка, тут пытанне, чаго чалавек жадае яго сэрцам. А дзе ж мы павінны напісаць гэтыя літары? Бо часам ёсць меркаванне, што трэба пісаць звонку, і нават жартуюць, каб святару было лягчэй знайсці хату у каталікоў па калядзе, калі ідзе, ці ўсё ж такі трэба пісаць знутры? З майго пункту гледжання гэта ізноў жа пытанне, ну, як чалавек сабе захоча. Няма нейкага строгага такога літургічнага прадпісання. Зазвычай я кажу людзям, каб яны пісалі вось гэтыя літары год з вонкавага боку. Чаму? Бо мы хрысціяне, да? І адным з галоўным сэнсаў нашага жыцця з'яўляецца менавіта прапаведаванне Езуса Хрыста, яго слова і навукі касцёла. То есть тут рэалізуецца місійны характар касцёла каталіцкага. Таму, калі мы пішам пра гэта з вонкавага боку, то мы тым самым сведчым пра тое, што мы хрысціяне, і тое, што вось мы верым і любім Езуса Хрыста, нашага збаўцу і сапраўднага Бога. Паслухайце, вось вы сказалі, што падзей было такіх шмат, які адносяцца да аб'яўлення пана, так попросту кажучы, так, але мы вылучаем менавіта адно. Вось калі да яго прыйшлі
валхвы, каралі, магі, каб пакланіцца. І гэта ўсё захавалася ў літургіі, гэта ўсё стала урачыстасцю. І амаль што часам у такой штодзённасці ўспрымаецца як некая амаль што казка. Ну, ёсць такі пэўны момант. Так? Ці актуальна гэта ўрачыстасць сёння? Вось у нашай такой сучаснасці. Ну, вельмі так і скажу зноў жа на пачатку як гісторык, калі чалавек забывае свае карані, забывае гісторыю сваёй сям'і, свайго народу, то якая будучыня яго чакае? Пытанне, няхай кожны чалавек на яго дасць свой адказ. Так і адносна нашага духоўнага жыцця, нашага духоўнага развіцця. Да? То есть, калі мы ўспамінаем гэтыя гістарычныя, духоўныя моманты у гісторыі касцёла, то мы перадусім успамінаем тое, што мы з'яўляемся сапраўднымі хрысціянамі і дзецьмі Божымі. І калі мы жывём гэтым, то мы, напэўна, ідём шляхам нашага збаўлення. Дзякуй за адказ. Хачу звярнуць увагу нашых гледачоў, да і слухачоў, дарэчы, што мы месцімся зараз у катэдры. Вялікі дзякую ксёндзу пробашчу Змітрыю Пухальскаму, што так запрасіў нас сюды, што дазволіў зрабіць гэтую праграму. Велізарны дзякуй. І, канешне, вам дзякуй за такую грунтоўную, глыбокую падрыхтоўку, за адказы. Велізарны дзякуй. Але ведаеце што, распавядзіце крыху, вось якім жыццём жыве катэдра сёння? Чым яна, гэта касцёльнае жыццё поўніцца? Ну, перадусім у нас ёсць споведь нон-стоп. Гэта споведь з панядзелка па пятніцу з 10 до 17:00. Таму, калі хто хоча паспавядацца, хто мае грахі, не мае магчымасці дзесьці паспавядацца ў іншым касцёле, або ў іншым месцы. Ці саромеецца, да, напэўна, я спавядаюся свайму святару кожную нядзелю, ён ужо ўсё пра мяне ведае. То, калі ласка, мы ўсіх запрашаем сюды ў катэдру, да, то есть тут рэгулярна ёсць споведь. Таксама з 16 гадзін падчас з панядзелка па пятніцу ёсць адорацыя на свяцейшага сакраменту до 18:30. Але акрамя такога вось гэтага рэлігійна-духоўнага моманту таксама у нас ёсць розныя душпастарствы. Гэта Карытас, якая вось гэтая каталіцкая арганізацыя дапамагае патрабуючым. Катэхезы, безумоўна, для дзяцей і дарослых. І прынамсі вось я вяду біблійнае кола, калі хто хоча пазнаёміцца з Бібліяй, падзяліцца сваім меркаваннем, сваім пунктам гледжання на тыя ці іншыя пытанні, шчыра запрашаю. Дзякуй за запрашэнне. Магчыма, вы, можа, пажадаеце нам штосьці такое прыемнае ў гэтыя свята, да, гэтай урачыстасці? Зазвычай, да, то есть я ўсіх радую гледачоў, да, то есть тэлегледачоў віншую са святам Божага нараджэння і хачу пажадаць супакою. Бо хрысціяне заўжды з'яўляюцца людзьмі супакою і шчасця. І вось вельмі важна, каб вось гэтай любоўю, гэтым шчасцем мы імкнуліся дзяліцца з іншымі людзьмі, але перадусім шчасце ў сваім сэрцы, потым гэтым шчасцем падзяліцца з іншымі людзьмі. Дзякуй за такое цудоўнае пажаданне. Дарагія нашы слухачы ды гледачы, шчыра заахвочваем вас адсвяткаваць гэтую урачыстасць вось ужо больш так паглыблена пасля аповеду ксёндза дзякана Александра Шыманскага. А мы з вами развітваемся. З Богом! Ахвалёны Езус Христос! Адкуль пайшло свята.